Ужо быў трэці дзень менавіта вайны. Я тады устала з раніцы і зразумела, што я павінна выйсці на пратэст. І я тады зрабіла такі плакат, на якім напісала «Не вайне з Украінай». А пасля выйшла ў цэнтры горада, то бок я ўзяла плакат, выйшла ў цэнтры горада і стала пасяродку плошчы, менавіта вось так трымаючы плакат. І праз 10-5 хвілін мяне затрымалі. Неяк у такім ужо эмацыянальным, такім вельмі ўзрушаным стане, то бок не зовсім здавая сабе справы, што я раблю, можа, у якім сэнсе, я пайшла на гэтую плошчу. Я памятаю, як я ішла, там ёсць две плошчы, то бок ёсць, дзе знаходзіцца Мінгарисполком, мне здаецца, такая больш-менш цэнтральная з Ленінам. Я думала на ёй стаць, але потом пабачыла, што там едзе міліцэйская машына і як бы там не шмат людзей. Ну і ўсё, я пайшла далей і дайшла да савецкай, менавіта да цэнтральнай плошчы. І просто стала і дастала з заплечніка гэтую паперку, аркуш, і ўсё, і выйшла і стала вот так вот. Ну і гэта было так. Першыя секунды, мне здаецца, гэта было так, што я раблю, как бы дзесьці там, але з другой стороны, з другога боку я разумела, што я раблю, і как бы гэта было цалкам маё як бы рашэнне. І потым падышлі да мяне ўжо патрульныя плошчы. Ну, яны пачалі гаварыць, што прайдземце з намі. Я говорю, а што это такое? Я ж нічога не парушаю. То бок, у вас няма дазвалення, я не ведаю, можа, вы гатуеце тэракт разрабіць. Я на гэтага хлопца смотрю, і мне вельмі смешна стала ў гэты момант, тому што які тэракт? Паглядзіце на мяне, як бы, які тэракт? І ввогуле трэба дазвол браць, ён мне гаворыць у Мінгарисполком. Я говорю, а вы самі уяўляеце, каб хтосьці даў мне дазвол на такую акцыю? Ён такі, ну, трэба ўжо было паспрабаваць, мне здаецца, можа, далі. Я такая, ну, ведаеце, я не вельмі упэўненая ў гэтым. І мне здаецца, вы самі гэта разумееце, але гэта так была такая размова. Ну і они попросілі мяне прайсці з німі ў бок, таму што яшчэ не было ніякай патрульнай машыны, нічога. І мы прайшлі ў бок, то бок на бакавую вуліцу, і там стаялі і трошкі спрачаліся, таму што з-за вайны трошкі, як бы так, і за 20-х год таксама размаўлялі. Але ну, гэта было менавіта спрэчка, таму што людзі былі іншага меркавання, і яны мне пачалі гаварыць пра 8 гадоў, як бы вось гэты наратыў, які тады вельмі прапагандаваўся, дзе все былі 8 гадоў таму і гэтак далей. Ну і пра 20-й год там штосьці пра разваліць страну, і што вось та стабільнасць гэтая. Ну гэта, канешне, такія рэчы. І я памятаю, што я стаю, у меня гэты плакат усё в руках до гэтага моманту, і пачалі падыходзіць людзі. То бок там адзін такі мужчына падышоў, такі смеецца: «Девушка, вас соображаюць». Я говорю: «Отпустите», на іх паварочваецца, такі: «Отпустите девушку, ўсё добрыя рэчы гаворыць». А яны на яго: «Ідзіце, бо мы вас таксама затрымаем зараз». А мне ён адбярнуўся да мяне: «Схавай плакат». Я тут асмелела трохі такая: не схаваю, таму што пускай ведаюць, за што затрымліваюць. Вы і так не затрымаеце, пускай ведаюць хаця б людзі за што. Как бы я ж нічога не раблю такого. Вось, ну і ўсё, я прастаяла з гэтым плакатам, пакуль да мяне не прыехала гэтая машына. Гэта прыехала звыклая Джылі, такая без запазнавательных нейкіх знакаў, без усяго. І яны мне пачалі саджаць у машыну гэтую, там некаторыя людзі стаялі, пачалі здымаць. Не ведаю, ці засталіся гэтыя здымкі, таму што нігдзе ў соцсетках іх не было ўвогуле. І памятаю, там хлопец нейкі здымаў, он вельмі блізка да гэтай машыны стаяў, і гэты прыкрыкнуў, які мяне забіраў, каб ён перастаў здымаць, альбо тэлефон зараз ён выкіне яго і ввогуле забярэ са мной разам. Вось. Ну і ўсё, мяне прывезлі тады ў РУВД, і мяне на допыце вельмі трасло, то бок у мяне
попросту кроў перастала, мне здаецца, цыркуляваць нармалёва, і мне просто ўсё цела такі трэмор схваціў, як бы я просто вось менавіта, у меня вот так вот хадзілі рукі, і ўсё цела. І другі раз то паўтарылася, калі я была у следчым камітэце ўжо на наступны, там, праз некалькі дзён пасля. Вось. Ой, камера гэта ўвогуле такі вельмі цікавы момант, таму што яна была на 4 людзей. Нам вельмі пашанцавала, мне здаецца, што у нас не было болей, то бок там былі ўсе затрыманы менавіта в гэты дзень. Гэта было СІЗА, не ІЧУ, таму што не было месяц в ІЧУ ўжо. І мы калі зайшлі ў камеру, вельмі холадна, то бок такі як бы люты месяц, і ну, то бок в камеры таксама холадна. Гэтыя жалезякі, то бок шонкі гэтыя, яны жалезныя і вельмі халодныя. Там быў такі матрасік, танюсенькі такі, вельмі пралёжаны такі, ведаеце. І калі на яго лажыцца, на адзін гэты матрас, ты будзеш чуваць усе папросту гэтыя жалезныя пружыны, такія там полосы такі былі, не ведаю, як гэта называецца. І мы просто ўзялі тады, я зразумела, што мне вельмі холадна, і мы дамовіліся з дзяўчынамі, што мы ляжам разом. То бок мы ўзялі па 2 матраса, просто вось так. І у пальто, у абутку ляглі, потому што было настолькі холадна. І абнялись, каб проста сагрэцца. Але я не змагла заснуць гэтую ноч. Мне здавалася, што гэта сон. То бок у меня был такой трошкі, мне здаецца, гэта псіхалагічны такі быў момант. Просто псіхіка неяк намагалася з мяне захісціць, штосьці такое защиціць такім вельмі цікавым образам. То бок я закрываю вочы, і у галаве пачынае пранасіцца, што я дома нібыта, то бок я зараз адкрою вочы, мяне тата разбудзіць, штосьці такое, то бок у мяне было. Але атрымалася, што не, і я адкрываю вочы, то бок я ўвогуле не змагла заснуць, а 6 рана я памятаю, як гучыць гімн па-за дзвярмі. І ўсё, і ўключаецца святло. Святло ўключылася, ну і ўсё. Я памятаю, як раніцай гэты гімн, потым дзесьці о 7, мне здаецца, пачынаецца сніданак, і у нас была зломаная гэта кармушка, і трэба было адчыніць дзверы, каб нам штосьці даць ежу. І яны адчыняюць, а я в гэты момант якраз стала пасяродку, я просто не ведала, чаму яны адчыняюць, я просто падышла да дзвярэй, я стаю паміж дзвярамі і гэтымі шонкамі. Так вот. А стаю, у меня белое пальто, і такія распушчаныя валасы, і вялікія вочы, потому што ад страху у меня заўсёды пачынаецца такі просто расшираюцца гэтыя зрачкі, і я так стаю і гляджу на гэтыя дзверы. І заходзяць супрацоўнікі, ён такі в шоку трошкі, як бы, мне здаецца, я яшчэ выглядала трошкі маладзейніш, як бы на 22 гады. Вось, і ён такі в шоку стаіць, і гэта, канешне, было так цікава яго шок пабачыць. Вот, ну і неяк так. Калі пасля прайшло паўгады, калі ты не бачыш родных, не можаш прыехаць да іх, гэта пачынаецца вельмі складаны час, асабліва вось канец снежня, калі пачынаюцца пра гэтыя святы і гэтак далей, а ты застаешся зусім адзін. Вось тады накрывае такі дэпрэсія такая вельмі моцная. Вось. Самы складаны год быў гэта 22 і трошкі 23. У 23-м годзе я звярнулася да псіхолага, потому што я не вывазіла ўжо, потому што ў 23-м годзе таксама кросны памёр, і гэта як бы ўсё наслойвалася, і было цяжка. Я звярнулася да псіхолага, і адразу трошачкі гэта выправіла трошкі сітуацыю, стало лягчэй трошкі перапрацоўваць, потому што тата таксама памёр. А зараз, канешне, шмат сяброў ужо з'явілася
з польскага асяроддзя, некаторыя папросту з беларускага таксама вельмі шмат. І гэтая падтрымка, яна, канешне, адчуваецца. І ў гэтым годзе ўжо было нашмат лягчэй. То бок проста я ўжо неяк так прызвычаенне, канешне, грае ролю, некая, калі ты знайшоў уже сваё сродкі, нейкія як бы атачэнне, якое табе дапамагае. Я спяваю, і хор мне таксама вельмі дапамагае нейкімі эмацыянальнымі перажываннямі менавіта, бо ўсё ж такі эмоцыі некаторыя вельмі складана выразіць на людзі альбо камусьці распавесці, але музыка яна заўсёды неяк так дапамагае менавіта ў гэтым пытанні, то бок ты эмоцыі ўсе ператвараеш у музыку, і гэта вельмі класна. Ой, мне зараз стыкнулася з такой сітуацыяй, калі патрапіла на працу, у якой, як бы затрымалі мне заробак. То бок спачатку мне звольнілі з аднаго праекта, таму што у них не было грошаў. І вельмі так рызыкова это произошло. Таму я пачала хуткасна шукаць працу. Гэта произошло якраз у кастрычніку, але я працу знайшла толькі ў лістападзе. Вось, і калі как бы абяцалі трошкі інакшыя ўмовы, і ў грудні затрымалі заробак адзін раз, потым вось зараз дагэтуль яшчэ не выплацілі за снежань. І, канешне, зараз апынулася ў такой сітуацыі, калі ўвогуле няма грашэй. Ну і мне трэба таксама зрабіць абследаванне медыцынскага характару, і вельмі патрэбныя грошы менавіта на гэта, то бок нейкія залегласці, даўгі аддаць сябрам, якія мне дапамаглі, і таксама аплаціць гэта абследаванне і гэтак далей.